А 6 гадзіне ранку 25 сакавіка пасля 11-гадзіннага паседжання Рады Беларускай Народнай Рэспублікі большасцю галасоў пастанавіла аб тым, што Беларуская Рэспубліка абвяшчаецца незалежнаю. Акт 25 сакавіка быў рашучым пратэстам супраць падзелу Беларусі кайзераўцамі і бальшавікамі. Недзялімасць ды адзінства беларускага народу сталася галоўнай мэтай. Увесь этнічны беларускі абшар упершыню абвяшчаўся адзіною дэмакратычнай дзяржавай. Народны сакратарыят зацвердзіў дзяржаўную пячатку з выяваю пагоней. У Мінску прадугледжвалася стварыць беларускі універсітэт і беларускую калегію для падрыхтоўкі кадраў новага дзяржаўнага апарату. Наладжваліся эканамічныя і гандлёвыя сувязі БНР з іншымі дзяржавамі. Незалежную Беларускую Народную Рэспубліку афіцыйна прызналі Арменія, Аўстрыя, Грузія, Латвія, Літва, Польшча, Турцыя, Украіна, Фінляндыя, Чэхаславакія і Эстонія. Ужо ніхто не мог заяўляць, што беларускага народа не існуе. Нават савецкія бальшавікі, якія былі вымушаны даць беларускім камуністам дазвол на стварэнне БССР. Дзень 25 сакавіка 1918 году стаўся пачаткам доўгага і пакутнага шляху да набыцця Беларуссю сапраўднай незалежнасці.